Лукашенко мяняе сваю рыторыку, інакш быць бядзе, а бяды не трэба. Ужо наеліся, дадаў ён. Дыктатар успомніў пра шматпалярнасць і заявіў пра змены ў замежнай палітыцы на вялікай нарадзе з дыпламатамі. Новай міжнароднай сістэмы не будзе ані сёння, а, магчыма, нават і заўтра, лічыць беларускі дыктатар. А таму суседзяў не выбіраюць. У чым прычына павароту Лукашэнкі? З вами Сергей Пелеса і Зміцер Міцкевич. Вітання, Зміцер. Вітаю. Які ўражанні ад вялікай нарады Лукашэнкі з дыпламатамі і міністрам замежных спраў? Ну, конечно, он на пачатку сказаў, што зразумела там галоўны вектор гэта эканоміка, для яго амбасадары гэта не тыя, хто займаецца палітыкай, ну што ўвогуле само па сабе абсурд. Ну але тут цікава то, што ён некалькі такіх пуэнтаў ўсё ж такі закінуў у бок захаду, прытым яны вельмі супярэчныя. І тут такое адчуванне, што ён сам, напэўна, нават не разумее, куды гэтая замежная палітыка нават рухаецца і што яму ў такой абмежаванай сітуацыі рабіць. Але давай вот паслухаем, напэўна, адразу пачнем з таго, што ён згадаў пра Трампа. І вот, хаця ён гэтага Трампа паліваў за 2 тыдні да гэтага, цяпер ужо загаварыў зусім па-іншаму. Давайте послухаем. Последние встречи с американцами показали, что они готовы слушать, без всякого заискивания с нашей стороны. Возвращение Трампа открыло окно возможностей для улучшения отношений. Наша задача воспользоваться этим шансом, но твердо стоять на защите интересов Белоруссии, не соглашаясь на уступки в ущерб себе. Дональд Трамп літаральна перад гэтай вялікай нарадай Лукашэнкі з дыпламатамі скараціў тэрмін ультыматуму для Пуціна. Маўляў, не 50 дзён, а 10 дзён маеце скончыць вайну да 9 жніўня. 9 жніўня гэта важная дата, гэта 5-пятігодка пасля выбараў, пратэстаў, паўстання ў Беларусі. Так? У мяне складаецца ўражанне, што Лукашенко пад уплывам вось гэтага ультыматума Трампа памяняў сваю рыторыку. Ён ведае, што хутчэй за ўсё справа ідзе да заканчэння вайны, такога ці іншага, хаця Расія хоча яе працягваць. Так? І трэба падладзіцца пад вось гэту новую сітуацыю, якая вымалёўваецца. Можа быць, гэта таксама спроба паказаць, што ён не супраць яшчэ раз паразмаўляць бы з кімсьці з амерыканцаў і, можа быць, пра штосьці дамовіцца. Таксама я думаю, што ён зразумеў, можа быць, сваю магчымую ролю як пасярэдніка паміж Расіяй і ЗША, не толькі пасярэдніка, што, як бы з расейцамі у Трампа размаўляць не атрымліваецца, і Лукашенко гэта заўважыў, і, можа быць, ён спрабуе і для расейцаў сваю такую ролю выпрамаваць, паглядзіце, а са мной то ён размаўляе. Гэта, хутчэй, не захаду спроба даказаць сваю патрэбнасць, а Маскве, што я вот магу для вас паслужыць яшчэ і такім чынам, таму што якраз такі для расейцаў ён сваю патрэбнасць падкрэсліваў. І ён пастаянна пра гэта гаворыць. Але важна, што, можа быць, ён заўважыў проста нейкую магчымую сваю новую ролю, а таксама магчымасць пры дапамозе гэтага атрымаць нейкі гешэфт, канешне ж, не без гэтага. Хаця пра Расію ён узгадваў, давайте послухаем, што ён казаў на гэты раз. Сейчас много разговоров про многополярность, но запомните мой постулат. Ближе всех для нас Российская Федерация. Так, я б сказаў, што гэтыя словы трэба разумець вось як. Шматпалярнасць – гэта не тое слово, якое апошнім часам часта гучала. Апошнім часам тэндэнцыя выглядала так. Беларусь пападае пад усё большую палітычную, вайсковую і эканамічную залежнасць ад Расіі. Так? У выніку палітыкі Лукашэнкі Беларусь ізаляваная, найпрасцей кажучы, ён не можа гандляваць сыравінай з дзяржавамі глобальнага поўдня, калійнымі угнаеннямі не можа, гэта вельмі складана, дорага, невыгадна. І вось цяпер з'яўляецца гэта забытая фраза, забытае слово, шматпалярнасць. Так, канешне, Расія найважнейшая. Але Лукашенко бачыць, што дачыненні з Расіяй зашлі ў тупік. Расія, якая выдаткоўвае шмат грошай на вайну, так, ідзе да эканамічнай стагнацыі, у яе ўсё менш магчымасцяў падтрымліваць эканамічны рэжым Лукашэнкі. Значыць, што? Трэба дамаўляцца з Захадам. Трэба дамаўляцца з Захадам, каб хаця б частку санкцый знялі, і можна было зноў праз літоўскія, а можа і польскія парты гандляваць калійнымі угнаеннямі.
У гэтым ён абсалютна зацікаўлены, і зразумела то, што гэта адна з задач, якія ён будзе ставіць перад сваімі гэтак званымі дыпламатамі. Але тут цікава вось што. Гэтае слова шматпалярнасць з'яўляецца апошнім часам толькі і выключна ў расійскай прапагандзе. Яны вось там кажуць, што вот зараз трэба будаваць шматпалярны свет, скончылася гэтае дамінаванне Злучаных Штатаў і гэтак далей. Маўляў, яны супрацьпастаўляюць тое, што было раней, таму што цяпер спрабуюць выбудаваць яны. І цікава, што гэты канструкт толькі там і прысутнічае. Ну і зразумела, што Лукашенко, ён жа не будзе англамоўныя крыніцы чытаць. Ён жа не ведае, карацей, нейкіх іншых падыходаў. Ён вось вывучыў, што ёсць вот эта шматпалярнасць, у яго яшчэ шматвектарнасць была, таксама вось гэта все в тым жа кірунку. І адпаведна, ён в гэтым наратыве і працуе. І таму ён якраз гэтую шматпалярнасць тут вот супрацьпастаўляе нават, што, канешне, мы гэта ўсё разумеем, але Расійская Федэрацыя для нас найважнейшая. І вот з другога боку ёсць гэтыя заявы пра ЗША. І, канешне, калі мы возьмем все вкупе, то атрымліваецца, што у яго нават у самого няма разумення, куды далей гэтую знешнюю палітыку рухаць. Выглядае крыху, што вось гэта нарада, яна была скліканая па-хуткаму, што гэта пэўная такая, ну, можа, не імправізацыя, а такі крок эксперыментальны, гэта эксперымент. Зверні ўвагу вось на што, як табе вось гэта, дарэчы, што ну, звычайна галава дзяржавы працуе з дыпламатамі праз міністра замежных справаў. Ён павінен быў даць ценныя ўказанні міністру Рыжанкову, кіраўніку дыпламатыі. І той ужо далей перадае новыя метадычкі, новыя ўказанні ад Лукашэнкі дыпламатам. Але не, яны сабралі дыпламатаў, сабралі амбасадараў. Это ж якія грошы сабраць усіх амбасадараў, так? І Лукашенко непасрэдна ім перадае свае цу. Гэта адбываецца, по-мойму, вялікая змена. Можа, не перелом, але сур'ёзны разварот у лукашэнкаўскай замежнай палітыцы. І звязана гэта з працэсам, так? Звязаным паміж ЗША і Расіяй, так? Магчымым заканчэннем вайны, хай сабе не сёння, а заўтра. З тым, што Лукашенко разумее, што новы лад, новая міжнародная сістэма, дзе дамінуе Кітай з Расіяй і недзе там збоку Лукашенка з Беларусю, яна не будзе нават заўтра. Што Захад, як там он сказаў, Захад... Так, і вось пра гэта мы зараз давайте паслухаем цытату, бо у нас вот таксама менавіта Лукашенко пра гэта казаў, і мы падрыхтавалі тут ягоныя словы. В основе новой международной системы не диктат избранных стран, а принципы взаимного уважения и равноправия, открывающие возможности для конструктивного диалога и сотрудничества. Но день, когда новая система окончательно вступит в свои права, придет не сегодня и, возможно, не завтра. Западноцентричная модель не сдается без боя, причем в прямом смысле. Маски сброшены окончательно. Все их постулаты о мире, основанном на правилах, сегодня опровергнуты на глазах этого же мира. На мою думку, галоўная выснова вось гэтай заявы то, што Лукашэнку прыйдзецца ісці на саступкі. Ну не можа ён наладзіць дачыненні з Захадам, з еўразвязам, который увёў самыя галоўныя санкцыі, не ЗША, а еўразвяз менавіта забараніў транзіт калійных угнаенняў і іншых тавараў беларускіх сыравін праз свае парты. Прыйдзецца ісці на саступкі, а он гэтага не любіць. Он не любіць гэтага. Абсалютна. Ён, дарэчы, казаў, што на саступкі ні ў якім разе ісці не трэба, але тут таксама ж не варта забывацца пра ролю Масквы, што яны яму дазволяць і наколькі гэтыя ягоныя манёвры будуць успрынятыя там. Таму што там-то выдатна разумеюць ягоную залежнасць, і там-то яму пастаўлены таксама шэраг пэўных задач. І мне здаецца, што тут ягоная гэтая рыторыка такая спроба проста з аднаго боку падтрымаць тое, што кажа Масква, вось гэтую агрэсіўную рыторыку пра то, што Захад там вядзе вайну і гэтак далей, і мы рэальна гэта бачым з ягонага боку, але у той жа момант ён хоча паказаць, што ну я ж все-таки магу неяк і па-мірнаму размаўляць. Ад мяне можа быць толк яшчэ і в іншым кірунку. Так што тут ён бачыць для сябе цэлы шэраг варыянтаў і спрабуе, ну вот як мы ўжо размаўлялі сёння, выкруціцца, да, зразумець, якім чынам яму зараз гэтую знешнюю палітыку лепей накіраваць. Падсумоўваючы, прычыны вось гэтага разварота, даволі сур'ёзнага разварота. Он на гэтую палітінфармацыю сабраў пад 100 чалавек. Я не памятаю такога зборішча, так, за апошнія гады. Прычына, на мою думку, галоўная. Ён бачыць, што Расія слабее, што Расіі прыйдзецца дамаўляцца з ЗША, што прыйдзецца раней ці пазней скончваць вайну, хаця б часова, так, і што Расія не можа далей фінансаваць ягоныя патрэбы. А значыць,
треба домовитися з Заходом. А домовитися з Заходом, значить, треба буде пойти на заступки. Випустити частку політв'язнів, а може бути поступово і всіх, пайсці на некаторую лібералізацію в Білорусі, без гэтага ніяк, на мою думку. Аднак по дарозе ёсць праблемы. А праблемы наступныя. Як можна будаваць дачыненні з Захадам, калі з Беларусі ў Літву залетело ўжо 2 дроны за месяц? Супадзенне ці пачатак новай аперацыі Крэмля? І ці ёсць выпадак з залётам БПЛА ў Менск часткай гэтай аперацыі? У сітуацыі разбіраўся Віталь Бабін. Літоўскія службы апыталі каля сотні відаводцаў пралёту дрона ў паветраныя прасторы нашай паўночнай суседкі. Беспілотнік, падобны да іранскага «Шахеда», заўважылі раніцаю 28 ліпеня ў раёнах на мяжы з Беларуссю, у тым ліку ў небе над Вільняю. Это ўжо другі такі выпадак за месяц. 10 ліпеня расійскі беспілотнік «Прынада» Гербера заляцеў з тэрыторыі нашай краіны ў Літву, пасля чаго праз некаторы час упаў на зямлю. Один раз это случайность, 2 раза это совпадение, 3 раза это закономерность. Но я думаю, закономерность уже проявляется и сейчас, так как, несмотря на то, что мы пока не имеем физического доказательства, то есть самого дрона, несомненно, это какой-то беспилотный летательный аппарат, который связан с войной в Украине. Першапачаткова галоўнакамандуючы арміі Літвы Раймундас Вайшкнорас заявіў, што інфармацыя пра дрона, які заляцеў з тэрыторыі Беларусі, можа быць фэйкам. Аднак пазней у літоўскім войску пацвердзілі факт залёту БПЛА, а спецыяльнае падраздзяленне супрацьпаветранай абароны перамясцілі бліжэй да мяжы з Беларуссю. Напрошваецца пытанне, ці не спрабуе Крэмль пры дапамозе Беларусі распачаць новую аперацыю супраць адной з краінаў НАТО, менавіта пры дапамозе такіх атак. Вайсковы аглядальнік Александрас Матоніс мяркуе, што гэта цалкам верагодна. О том, как литовские средства ПВО и вообще военнослужащие реагируют на появление таких дронов, какие процедуры, это все представляет интерес для России, для Беларуси как ее союзника, и для военных это очень ценные сведения. Яшчэ адно супадзенне. Раніцаю наступнага дня дрон разбіўся проста ў адным з жылых кварталаў у Менску. Абышлося без людскіх ахвяраў. Адметна, што, абапіраючыся на версію следчага камітэту Беларусі, дрон меўся праляцець больш за 300 кіламетраў да сталіцы Беларусі, і яго не збілі раней. Зафиксирована следовая картина. Изъяты фрагменты корпуса и крыльев БПЛА, двигатель, приборы навигации и боевая часть, снабженная тротилом и большим количеством поражающих элементов в виде металлических шариков. У Вільні пакуль не звязваюць гэтых двух выпадкаў, хаця пытанні, чаму абодва беспілотнікі не здолелі збіць ані літоўцы, ані беларусы, застаюцца. Сітуацыя ў Беларусі іншая, чымся ў Літве. Ніхто не турбуецца пра тое, што яшчэ пацярпіць ад страляніны направа і налева ў паветранай прасторы. Гэта сапраўды не першы і не апошні знішчаны імі беспілотнік. Гэта адбываецца перыядычна. Колькасць іншая, чымся ў нас. Следчы камітэт Беларусі заявіў, што дрон, які разбіўся ў беларускай сталіцы, найбольш імаверна ёсць БПЛА украінскай вытворчасці. Маўляў, пра гэта сведчаць знойдзеныя на беспілотніку налепкі на украінскай мове. Ці такім чынам гэта агульная стратэгія Менску і Масквы паказаць суседняй Літве, што ва ўсім зноў вінаваты Кіеў? Чтобы пропаганда Лукашенко не утверждала, к нам прилетел российский дрон, который был запущен в России, а может быть в Беларуси, кто знает. Это вот этого мы проверить не можем пока. Но это явно не украинский дрон, и вообще не нужно перекладывать, как сказать, с больной головы на здоровую. Дарэчы, тая ж міністарка абароны Літвы адзначыла, што ў звязку з рыхтаваннем Беларусі да восеньскіх вайсковых вучэнняў «Захад-2025» такіх інцыдэнтаў можа быць яшчэ больш. Зміцер, даволі цікавая такая шматузроўневая гульня. Так? У Літву прилетае 2 дроны расійскія. На наступны дзень пасля прылёту другога дрона ў Літву у Менск з боку Барысава прилетае нібыта украінскі дрон. Прычым выглядае ён як сапраўды украінскі,
Але ёсць праблемы. Па-першае, он прилетеў не з Украіны, а з кірунку Барысава. Пра гэта кажуць шмат сведкаў. Па-другое, наклейкі на ім украінскія, сапраўдныя, але яны чамусьці адклеіваюцца. На фотаздымках нейтралізаваных ці збітых расейцамі дронаў украінскіх на сваёй тэрыторыі сапраўды ёсць такія наклейкі, але не гледзячы на то, што іх збілі, яны не адклеіваюцца. То есть такое ўражанне, што в Барысаве собрали гэты дрон, ці привезли з Расіі дрон в Барысаў, наклеілі наклейкі украінскія, раздрукавалі, да? Але клей быў слабы, наклейкі не тыя, так? І гэта все не трымаецца як бы нейкай логікі. Але мэта гэтай аперацыі якая? Каб паказаць, што украінскія дроны прилетаюць. І, можа быць, в Літве гэта украінскія дроны былі, а ніякія не расійскія. Што ты пра гэта думаеш? Тут увогуле цікавая сітуацыя, таму што я ўсё чакаў, калі Лукашенко пачне публічна ўсіх разнасіць, ну, пасля гэтага. А тут рэакцыі не відаць. То бок, ну, а дзе нейкі, вось, напрыклад, на гэтай самай Лукашенко не заўважыў дрон. Да, з гэтымі, это ж экстраардынарная падзея. Першы раз за ўвесь час вайны прилетеў гэты дрон. А ён гэтага не заўважае. Абсалютна. І тут што цікава, што, ну, калі б сапраўды гэта украінскі дрон, то я думаю, што, ну, увогуле было б ужо шмат шуму. Ну, зразумела, там ужо б казалі, карацей, ужо б там заяўлялі пра то, што вось паглядзіце. А тут такое адчуванне, што нейкая не скаардынаваная, як это, кампанія прапаганды, да, што нават яны, адна рука не ведае, што робіць другая. Бо інакш, ну, працавала б гэта зусім па-іншаму. Всё ж такі, карацей, нейкая рэакцыя мусіла бы быць. Ну, тым больш ад Лукашэнкі, который, ну, вот толькі мы глядзелі з вами, паважанае гаспадарства, цытату аб тым, што ён кажа, што вот там Захад без боя не здаецца і гэтак далей, ну, абсалютна лагічна было бы, каб ён зараз таксама в гэтым кантэксце заявіў там пра агрэсіўную кіеўскую ваеншчыну, якую накачвае зброяй Захад. Ну, вот як па расійскіх метадычках. А тут гэтага ўвогуле няма. І таму гісторыя робіцца яшчэ больш цьмяную. Ну, плюс, зноў жа, тое, што адбылася в Літве, відавочна, яму таксама не падабаецца, паколькі тут ставіцца пытанне ў тым ліку пра ягоную суб'ектнасць. Он-то пастаянна любіць падкрэсліваць, што это ён все кантралюе і гэтак далей. Ну, а тут нейкую адказнасць трэба на сябе сябе сёння казаў, што Беларусь гэта суверэнная незалежная дзяржава. Так? А тут прилетаюць некантраляваныя дроны. Што цікава, прапаганда лукашэнкаўская. Розныя тэлеграм-каналы, звязаныя з сілавікамі, яны высмеюць гэтую гісторыю з дронамі. Маўляў, не было ніякіх дронаў у Літве. Не было. Ну, іх там час у Мінску з'явіўся украінскі дрон. Так? Гэта ўвогуле цікава, таму што, зразумела, расейцы будуць казаць аб тым, што вот гэта не мы, все і гэтак далей, паколькі, зразумела, ўжо з'яўляюцца апасенні, што гэта якраз яны праводзяць выведчую аперацыю для того, каб высветліць, што там в Літве адбываецца, як выглядае іх паветраная прастора, як выглядае іх час рэакцыі і гэтак далей. І, ну, відавочна, што такія аперацыі могуць далей праводзіцца. Так. А тут... І зверні ўвагу яшчэ, вось гэты як бы дроны, якія вбіваюць клін в літоўскае грамадства, якія патрабуюць рэакцыі ад палітыкаў, ад сілавікоў. Это все адбываецца на фоне таго, што ў Літве сур'ёзны палітычны крызіс. Сёння пра сыход в адстаўку заявіў прэм'ер-міністр. Там карупцыйны скандал, так, і на гэтым фоне гэтыя дроны. Як бы дроны, яны яшчэ паглыбляюць гэты крызіс. Ставяць пытанні перед міністрамі абароны, перед спецслужбамі. А ці мы гатовыя ўвогуле ад гэтага абараніцца? Як ты думаеш, апошні момант, так? Наколькі вось гэтыя расійскія дроны, якія злетаюць в Літву з тэрыторыі Беларусі, могуць перашкодзіць Лукашэнку у спробе навязаць дыялог, у спробе адбудаваць дачыненні з Захадам? Ну, гэта яму якраз наўпрост перашкаджае, таму што гэта разбурае ягоны тэзіс пра суб'ектнасць. Таму што, ну, навошта з ім размаўляць, калі ён не адказвае за тое, што ў Беларусі адбываецца. Таму што, ну, канешне, будзем шчырымі, ну, палітвязні гэта пытанне беларускага грамадства. Гэта не пытанне, якое найперш стаіць в грамадствах краінаў Захаду. І таму для іх якраз цікава, каб Лукашенко не быў агрэсарам. Для іх цікава, каб Беларусь была больш-менш стабільнай тэрыторыяй, каб зменшыць колькасць пагрозаў. Калі колькасць пагрозаў не зменшаецца, то пра што тады размаўляць? Так. І калі гэтыя размовы ў выніку, ну, як бы нічога не даюць, стратэгічнага, так бы мовіць. Таму што ўсе ведаюць, што гандаль палітвязнямі гэта гандаль, то бок ён заўтра можа сабе новых набраць. А калі яшчэ ў палітычным плане нічога не робіць? Віктор, у нас скончваецца час. Пад канец яшчэ вернемся да сённяшняй нарады Лукашэнкі з дыпламатамі, калі яны ўсе фатаграфаваліся, так званае сямейнае фота. Віцэ-прэм'ер-міністр Снапкоў, праходзячы каля амбасадараў, сказаў: «Думайце пра экспарт». Хочется подказать вице-премьер-министру Снапкову, что трэба думать не про экспорт, а про тое, як для гэтага экспорта открыть литовские, польские порты,
Для гэтага трэба ісці на саступкі, вызваляць палітычных вязняў, спыняць рэпрэсіі і так далей па спісе. Зміцер, дзякую вялікі табе за твой каментар. Дарагія сябры, на гэтым все. У праграме «Прасвет» для вас працавалі я, Сергей Пеляса, мой калега Дмітрий Міцкевич і вся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і да наступнай сустрэчы.